Між шчодрых лясоў і багатых палёў, дзе зорныя росы ў траве, там засені утульных, цяністых двароў прыгожая вёска жыве. Морач — гэта моя маленькая радзіма. Гэта ўсё, што дорага майму сэрцу. Родныя мясціны, дом, сям'я, сябры, прыгожыя вулачкі. Тут я нарадзілася і вырасла. Зараз мы з вами знаходзімся на самай першай вуліцы вёскі Морач, а назву яна носіць легендарнага Сідара Каўпака, генерала-майора, двойчы героя Савецкага Саюза. Адкуль у маёй вёсачцы вуліца з такой назвай? Адказ на гэта пытанне я паспрабую знайсці ў школьным гісторыка-этнаграфічным музеі «Гісторыя вёскі Морач». Вясной 1944 года недалеко от вёскі Морач стаяў, набіраўся сіл атрад Сідара Каўпака под камандаваннем генерал-майора Вяршыгары. У каўпакаўцаў была з сабой гармата, якую цягнулі аж на чатырох конях. Мясцовым жыхарам давалі сваіх коней сеяць зернавыя, а іншы раз і самі дапамагалі адзінокім жанчынам. Атрад пакінуў вёску непрыкметна, як і з'явіўся. А ці ведаюць старажылы вёскі Морач пра падзеі тых дзён? Трэба завітаць у госці да бабуркі Алімпіяды Канстанцінаўны, 1937 года нараджэння. Алімпіяда Канстанцінаўна, а праўда, што у Морачы стаяў партызанскі атрад Каўпака? Можа, вы помніце што-нибудь пра гэта? Каўпака, як ён стаяў, то у полі була ж їх, ну, все одно контора, ці як там, давали коні орати. Їх хвалили люди, любили. Але яны дома не былі. Вось і знайшла я адказ на сваё пытанне. У знак павагі да партызанскага атрада Сідара Каўпака і была названа адна з вуліц маёй вёскі Морач. Я адкрыла гэта для сябе і хачу расказаць пра это другім, бо падзеі тых гадоў адыходзяць усё далей. І для нас Вялікая Айчынная вайна — гэта ўжо гісторыя. І нельга дапусціць, каб гэта гісторыя была забытай. Няхай яна жыве і ў назвах нашых вуліц. Зараз я стаю на алеі «Памяць пакаленняў», якая была закладзена ў маі 2025 года на тэрыторыі Морацкай сярэдняй школы да 80-годдзя вялікай перамогі над нямецка-фашысцкімі захопнікамі. Гэта падзяка вучняў, настаўнікаў, бацькоў, подзвігу нашага народа ў годы Вялікай Айчыннай вайны. Няхай гэта алея стане сімвалам не толькі вечнай памяці партызанам, якія змагаліся на маёй маленькай радзіме, але і сімвалам міру, шчаслівага дзяцінства, будучага без вайны. Не згасне памяць пакаленняў.